Добрага вечара. Мы з Украіны, але з беларускім акцэнтам. Сябры, вы калі-небудзь задавалі сабе пытанне, а як знікаюць нацыі? А як знікаюць этнасы? У кастрычніку 24 году мне патрапіў у рукі даволі цікавы кейс. Ён называўся «Аб акупацыі Беларусі». Я была бы не я, калі не пайшла б дэталёва разбіраць гэтую тэму, таму што насамрэч яна хвалявала шматлікіх беларусаў, і ўжо ў лістападзе 24 году мы стварылі першую працоўную групу. Наша галоўная мэта і задачы палягалі ў тым, каб мы не нацягвалі саву на глобус, а дзейсна вылучылі тыя тэрміны, тыя нормы міжнароднага права, якія даюць адказы, а што здарылася ў Беларусі. Мы знайшлі гэтыя адказы. Вы пабачылі іх у выглядзе рэзалюцыю, якую не так давно прынялі. Яна называецца «Аб прызнанні інтэрвенцыі Расійскай Федэрацыі ў Рэспубліку Беларусь і ўсталяванні гібрыднай формы акупацыі». Увесь гэты час наша каманда працавала не толькі з пытаннем, а што здарылася з Беларуссю, але і з пытаннем, як уратаваць Беларусь, як мы можам супрацьстаяць ворагу, якой улаштоўвае хаос на нашай зямлі, якой стварае палітычныя крызісы і, самае галоўнае, прыводзіць да расколу грамадскасці. Мы вырашылі запісаць вам цэлы цыкл ролікаў і падзяліцца з вами нашымі даследаваннямі. Наступныя ролікі будуць прысвечаны пытанні акупацыі, анексіі, каланізацыі, грамадзянскай вайне і, канешне, інтэрвенцыі. У рамках блоку інтэрвенцыі мы распавядзем вам больш дэталёва, як Беларусь і беларускую нацыю знішчалі стагоддзі. І дадзім адказы, як гэтаму супрацьстаяць. Першы цыкл ролікаў будзе прысвечаны этнацыду. Гэта тая страшная форма, якая прыводзіць не проста да знішчэння фізічнага беларусаў, але да душы беларускай. Этнацыд. Расейцы пазарыліся на святое, на беларускі этнас. Мы мусім чыніць ім супраціў. Як гэта рабіць, мы распавядзем вам у наступных роліках і нашых інтэрв'ю. Таму, калі ласка, далучайцеся да дыскусіі, будзьце удзельнікам гэтых працэсаў, таму што будучыня Беларусі ў нашых з вами руках. Мы не можам ігнараваць тыя працэсы, якія зараз адбываюцца. Расейцы дэстабілізіруюць сітуацыю ў Беларусі. Расейцы падтрымліваюць марыянетачны рэжым Лукашэнка. Расейцы фарміруюць залежнасць нашу ад іх. І самае страшнае, яны выкарыстоўваюць нашу Беларусь у ваенных мэтах. Мы мусім чыніць супраціў. Таму далучайцеся, не забывайце паставіць падабайку, пакінуць свой каментар і абавязкова падзяліцца інфармацыяй з вашымі сябрамі. Памятайце, Беларусь перадусім, як і Украіна панад усе. Жыве Беларусь і слава Україні!